Турма для Нобелевского лауреата. Спецслужбы у банках и портрет оппонента влады у центра Минска. Привітанне, сябры! Гэта наша Ніва и галоўныя навіны 3 сакавіка. Перед початком ролика, калі ласка, подпишитесь на наш канал ды націсніце на званочак, каб не пропустить наши новые выпуски. А цяпер да навінаў. Як у Беларусі ушаноўваць нобелеўскіх лаўрэатаў? Турмой. Сёння быў вынесены вырак па справе праваабаронцаў вясны. Алесь Бяляцкі, лаўрэат Нобелеўскай прэміі міру, атрымаў 10 гадоў калоніі. Яго калегі Валянцін Стэфановіч і Уладзімір Лапковіч 9 і 7 гадоў адпаведна. Зміцер Салаўёў, які выехаў з Беларусі, быў асуджаны завочна на 8 гадоў калоніі. Усім узмоцнены рэжым і штраф у 185 тысяч рублёў. Іх прызналі вінаватымі ў кантрабандзе арганізаванай групай і фінансаванні дзеянняў, якія парушаюць грамадскі парадак. Але фактычна праваабаронцаў пакаралі проста за іх дзейнасць. Такое рашэнне вынесла 41-гадовая мінская суддзя Марына Запаснік. Вядзеце бізнес у Беларусі? Спачуваем! Цяпер вашую палітычную пазіцыю будуць ацэньваць нават у банках. Тлумачым. У некаторых беларускіх банках прыкамандзіраваныя супрацоўнікі спецслужбаў займаюцца ўжо не толькі кантролем работнікаў. Іх паўнамоцтвы пашырылі. Цяпер, калі ад нейкай кампаніі паступае заяўка на крэдыты, спецслужбісты ацэньваюць асобы заснавальнікаў бізнесаў на прадмет лаяльнасці. Правяраецца ўсё – база беспарадкі, мабільныя білінгі, факты данатаў. Калі хоць хто з заснавальнікаў у нечым удзельнічаў ці падтрымліваў пратэст, то такой кампаніі ў крэдыце будзе адмоўлена, кажуць нашы крыніцы. Такім чынам, улады не хочуць, каб раслі бізнесы, дзе ўласнікі крытычна ставяцца да лукашызму. Практыка распаўсюджаная пакуль не на ўсе банкі, але магчыма, гэта толькі справа часу. У цэнтры Мінска на гіганцкім экране паказалі той самы расійскі самалёт, а пасля і Азарова з байпола. Што адбываецца? Пасля выбухаў у мачулішчах і інфармацыі пра пашкоджанне расійскага самалёта партызанамі, прапагандысты знялі аж некалькі сюжэтаў. Паказалі самалёт з усіх ракурсаў, са з'едлівымі каментарамі, маўляў, нічога не было. У адказ байпол выкаціў сваё відэа, дзе дроны партызанаў спакойна залятаюць на вайсковы аэрадром і садзяцца на той самы самалёт. І вось учора ўвечары на вялікім экране мінскага гандлёвага цэнтра галерэя раптам паказалі і той самалёт, і Азарова ў здзеклівым роліку. Што гэта было, застаецца таямніцай. Афіцыйная пазіцыя гандлёвага цэнтра – гэта не мы. Была хакерская атака, і нас узламалі. Правда, відэа настолькі падобнае на тое, што посцяць праўладныя тэлеграм-каналы, што можна быць упэўненым. Хакераў шукаць ніхто не будзе. Новы маразм у соцсетках. Украінскія парфюмерныя дыверсанты з'явіліся ў Беларусі. Што? Апошнім часам у Расіі пракацілася хваля вірусных паведамленняў у соцсетках і тэлеграм-чатах. Маўляў, на вуліцах падыходзяць нейкія людзі і прапануюць купіць пробнік духоў. Нюхаць гэтыя духі ані ў якім разе нельга, бо іх прадаюць засланцы з Украіны. Калі нават панюхаеш такі пробнік, памрэш. Само сабою гэта ўсё фейк і нейкія хворыя фантазіі. Ніякіх дыверсантаў з духамі проста не існуе. Але цяпер дакацілася гэта і да Беларусі. Нават міліцыя была вымушаная паведаміць. Спакойна, гэта чарговая вудка. Ніхто нікога нічым не атручвае. Так што не хвалюйцеся самі і супакойце сваякоў, калі яны раптам успрынялі гэта ўсур'ёз. Расіяне зноў паведамляюць, што вось-вось возьмуць Бахмут, але украінцы працягваюць утрымліваць горад. Associated Press паказала кадры працы палявога шпіталя ў Бахмуце. Вось так выглядае дапамога салдатам у палявых умовах у самай гарачай кропцы фронту. Пры гэтым абарона Бахмуту сапраўды патрабуе ад ЗСУ значных высілкаў. Штодня абодва бакі губляць дзесяткі, а часам і сотні забітымі і параненымі. Але на думку аналітыкаў, гэта знясільвае расійскія сілы і можа быць часткай плана па падрыхтоўцы украінскага контрнаступлення. Таксама украінскія вайскоўцы сёння збілі расійскі самалёт Су-34. Гэта знішчальнік-бамбардзіроўшчык. На відэа трапіла падзенне самалёта. Адзін пілот загінуў. Лёс другога пакуль невядомы.
Беларускія улады працягваюць сваю барацьбу з усім польскім. Цяпер чыноўнікі Градзенчыны сустрэліся з каталіцкім духавенствам і паведамілі: польская мова падчас набажэнстваў незаконная. Па словах чыноўнікаў, гэта недапушчальна паводле закона Рэспублікі Беларусь аб мовах у Рэспубліцы Беларусь. Але пры чым тут закон? У беларускіх касцёлах набажэнства традыцыйна вядзецца альбо на беларускай, альбо на польскай. А закон аб мовах ніяк не рэгулюе мову малітвы ці набажэнстваў. Пра гэта там проста нічога не напісана. У Беларусі хочуць адмяніць адтэрміноўку ад войска для студэнтаў, якія навучаюцца за мяжой. Адпаведныя папраўкі ў заканадаўства разглядаюцца ў палаце прадстаўнікоў. Такім чынам, калі малады чалавек паступіць хоць у ЕГУ, хоць у Гарвард, яму прыйдзецца ўвесь час навучання не вяртацца на радзіму. Бо па прыездзе яго проста забяруць у войска. Тым больш, што нядаўна яшчэ і знізілі патрабаванні па здароўю да прызыўнікоў. Як сказаў першы прарэктар БНТУ Георгій Вяршына, працягваючы тэму, маладыя людзі павінны развіваць сваю краіну, вучыцца і жыць тут. Цытата. «Дзе нарадзіўся, там твая біясфера». Я лічу, што такі павінен быць падход дзяржавы. Біасфера, Карл! Біасфера! Міністэрства спорту таксама прымае ўдзел у рэпрэсіях. Як піша выданне «Трыбуна», у беларускія футбольныя клубы прыйшоў загад разарваць ці не заключаць кантракты з удзельнікамі відэа супраць гвалту. Яно было запісана ў жніўні 2020 года. Усе, хто фігураваў у роліку, трапілі ў чорны спіс. Цяпер футбалістаў выключаюць заявак на матчы. Далейшы іх лёс будзе вырашаць нейкая спецыяльная камісія. Праўда, калі яна збярэцца, ніхто не ведае. Пакуль што чыноўнікі загадалі клубам афіцыйна не супрацоўнічаць з непажаданымі гульцамі і чакаць далейшых распараджэнняў. Сацыёлагі Chatham House правялі чарговую апытанку беларусаў. Вынікі наступныя. Хаця апытывалі людзей у інтэрнэце, аказалася, што шмат хто працягвае глядзець тэлевізар. Расійскія каналы штодзённа ці часцей глядзіць 34% апытаных. Беларускія – 32%. Узровень даверу да іх каля 40% для абодвух. Незалежныя беларускія інтэрнэт-СМІ з такой жа частатой праглядае кожны пяты. Узровень даверу да іх складае 27%. 59% апытаных лічаць, што Беларусі патрэбныя рэформы. 65%, што ў Беларусі зашмат чыноўнікаў і дзяржаўных структур. Пры гэтым амаль кожны другі, 45%, лічаць, што большасць чыноўнікаў, у тым ліку высокапастаўленых, некампетэнтныя. Кожны другі гарадскі жыхар лічыць, што просты чалавек у Беларусі не абаронены ад самавольства ўлад. Два чалавекі з трох не вераць у афіцыйную статыстыку смяротнасці ад каранавіруса. Больш за чвэрць апытаных, 27%, выказала абыякавасць да таго, які сцяг будзе ў краіне. Толькі кожны шосты, 16%, пагадзіўся з тым, каб беларуская мова была адзінай дзяржаўнай. У замежнай палітыцы сярод апытаных папулярнай застаецца ўстаноўка на нейтралітэт. Дзве трэці выступаюць за тое, каб Беларусь мела аднолькавыя добрыя адносіны як з Захадам, так і з Усходам. 38% беларускіх гараджан лічаць, што Беларусь не выжыве без расійскай дапамогі. З гэтым меркаваннем не згодны 31% рэспандэнтаў. Вось такія навіны пятніцы. Падпісвайцеся, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце свае заўвагі ў каментарах. І, канечне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся на наступным тыдні.